Вітаем вас, Беларуская служба Радыё Свабода. Мы знаходзімся ў жывым эфіры ў будынку суду Гомельскага района. О 10 гадзіне тут мае пачацца працэс над грамадзянінам Францыі Жаляном Віё, 24-гадовага француза. Беларускія праваахоўныя органы абвінавачваюць па двух артыкулах. Это незаконнае перамяшчэнне агнестрэльнай зброі праз мяжу і таксама незаконны абарот атрутных рэчываў. Вядома, што вядома з гісторыі Жаляна Віё, яго затрымалі пры канцы верасня. Ён пешкі пераходзіў украінска-беларускую мяжу на пераходзе Новая Гута, і з таго, што ён змог паведаміць сваім сябрам з лістоў, якія ён дасылаў ужо з гомельскага ізалятара, вядома, што ў яго канфіскавалі дзейсны патрон, які нібыта быў падораны яму ягоным польскім сябрам у Варшаве, і менавіта гэта стала падставай для таго, каб Жалян Віё вот ужо увесь гэты час знаходзіцца ў ізалятары. Гісторыя гэта стала вядомая не адразу. Напэўна, праз месяц з'явіліся досыць драматычныя паведамленні праз сяброў Жаляна. Ён пісаў, што яму холадна, што ў яго няма цёплага адзення, што ён не разумее, што адбываецца, бо ягоны адвакат, прызначаны беларускай праваахоўнымі органамі, не гаворыць па-французску. Мы перад пачаткам паседжання, вот вы можете бачыць, што ёсць вялікая цікавасць да гэтага працэсу. Тут ёсць вельмі шмат журналістаў, тут прысутнічаюць прадстаўнікі амбасады Францыі у Беларусі, і тут ёсць сваякі Жаляна Віё. Вот малады чалавек, якога мы можам бачыць з барадой, гэта якраз такі ягоны брат Гійом, які прыехаў з Францыі, я так разумею, пры дапамозе амбасады Францыі. Тут таксама ёсць прысутнічае консул. Нам паведамілі прадстаўнікі дыпламатычных службаў, што яны робяць усё магчымае, каб закон у дачыненні да грамадзяніна Францыі выконваўся. Таксама мы ведаем, што прадстаўнікі амбасады сустракаліся з Жалянам, пакуль ён у ізалятары, і кажуць, што цяперашнія ягоныя умовы ўжо лепшыя за папярэднія. Вот Гійом. I'm sorry, we are sitting here. Non, mais c'est pour qu'il voit son Окей. Якраз такі Гійом, гэта брат Жаляна. Он не вельмі добра казаў, што гаворыць па-ангельску. We are online. Не вельмі добра гаворыць па-ангельску, але вы паспелі сказаць пару словаў. Все, што кажа ягоная сям'я, што гэта вялікая памылка, што Жалян зусім не кепскі чалавек, што ён не хацеў нічога парушаць. І сам Жалян неаднаразова ў сваіх паведамленнях з ізалятара казаў пра тое, што сапраўды гэта жахлівая памылка, што ён проста падарожнік. І сам ён жыве ў Лондане. І нібыта ён сам нават паказаў гэты патрон беларускім мытнікам і спытаўся ў іх, ці можа ён правозіць яго праз мяжу. Можам паглядзець, вот такое невялікае памяшканне ў гэтым судзе. Усе журналісты сабраліся каля гэтага вакна, таму што мяркуецца, што Жаляна прывязуць сюды, і будзе ён сядзець вот у гэтай звычайнай для беларускіх абвінавачаных клетцы, і звычайнай для беларускіх абвінавачаных клетцы. Таксама вядома, што Беларуская асацыяцыя журналістаў і актывісты з Гомеля спрабавалі перадаць перадачы, аказаць нейкую дапамогу Жаляну, пакуль ён знаходзіўся і знаходзіцца дагэтуль у ізалятары. Сям'я Жаляна абвясціла нават збор грошай на падтрымку. Таксама ёсць нейкая інфармацыя са старонкі, прысвечанай уласна дапамогі Жаляну ў Фейсбуку, што нібыта яны збіралі грошы на нейкі заклад, 10 000 еўра, каб можна было вызваліць гэтага француза. Не ведаю, наколькі гэта правамоцная працэдура, але мяркуючы па гэтай фейсбук-старонцы, вельмі шмат людзей падтрымліваюць француза, які апынуўся вот у такіх умовах у Беларусі.
тут много людзей, напэўна, нават не ўсе змясціліся. Можам запытаць, напэўна, паколькі прадстаўнікі амбасады не маюць дазволу размаўляць у наўпроставым эфіры. Вот з тых людзей, якія тут прысутнічаюць, ёсць праваабаронца Леонид Судаленко. Спадар Леонид, ну, раскажыце, што гэта за справа, што вы ведаеце пра гэта? Мне вядома толькі тое, што пішуць у інтэрнэце. На жаль, інфармацыя даходзіла, што ён скардзіўся на умовы ўтрымання. Ну, умовы ўтрымання былі дрэнныя, да? Эту інфармацыю праверялі. Так, ну, я не ведаю, ці выправілі гэты стан. Ну, дарэчы, ён казаў, што ім вельмі холодна ў камеры, да? Вот. Я ведаю, што тут гомельскія актывісты перадавалі яму перадачу, там, харчовую, так, і прымалі перадачу. Вось я тут дзеля таго, каб паслухаць, у чым канкрэтна яго абвінавачваюць, якія артыкулы супраць яго выстаўляе абвінавачванне, да? Будзем сачыць за ходам працэсу, будзем асвятляць. Наша задача гэта, каб, ну, поменей парушаліся яго правы падчас суду, падчас утрымання ў ізалятары. Дзякуй вялікі, спадар Леонид. Гэта Леонид Судаленко, гомельскі праваабаронца. Я нагадаю, што мы знаходзімся ў судзе Гомельскага раёну. Тут распачнецца працэс над французскім грамадзянінам Жаляном Віё. Яго абвінавачваюць у незаконным перавозе агнестрэльнай зброі праз мяжу і таксама ў незаконным звароце атрутных рэчываў. Паводле гэтых артыкулаў яму можа пагражаць да 2 ці да 7 гадоў. Вот цяпер ягоны брат Гійом, які прыехаў з Францыі, на жаль, не гаворыць ні па беларускую, не па-расейскую, ну, і не надта добра гаворыць па-ангельску, але ён дае інтэрв'ю французскаму тэлеканалу, які адмыслова таксама прыехаў у Беларусь асвятляць справу грамадзяніна Францыі. Ну, і я нагадаю, што паводле словаў самога Жаляна ён перавозіў, у яго быў з сабою патрон, які ў выніку экспертызы апынуўся дзейсным, і нібыта гэты патрон быў падораны яму ягоным сябрам з Варшавы, і ён сам паказаў гэты патрон беларускім мытнікам на мяжы, калі пераходзіў украінска-беларускую мяжу пры канцы верасня, і спытаўся, ці можа ён яго перавозіць. Ну, вот гэты ўчынак каштаваў яму пакуль што некалькіх месяцаў у гомельскім ізалятары, і цяпер распачнецца працэс, і будзе вядома, якое менавіта пакаранне атрымае грамадзянін Францыі. Пресса, много прессы, да? Много прессы. Ну, я не журналист, а Пакуль яшчэ не даставілі ў суд грамадзяніна Францыі Жаляна Віё. І што нам удалося даведацца пра яго, ён сапраўды жыве ў Лондоне. Апошні час, гэта са словаў ягонага брата, ён такі пачынаючы бізнесовец і вельмі захоплены падарожжамі. І вот падчас аднаго з гэтых падарожжаў здарылася з ім вот такая гісторыя, якая ўжо каштавала яму некалькіх месяцаў пазбаўлення волі ў Беларусі, цяжкіх перажыванняў, бо ён скардзіўся на тое, што яму холадна, што ў яго няма цёплага адзення, што ягоны адвакат, які быў прызначаны яму, не гаворыць па-ангельску, не гаворыць па-французску. Ну, дзякуючы розгаласу і намаганням ягонай сям'і і таксама ўмяшальніцтву амбасады Францыі ў Беларусі умовы перабывання Жаляна Віё у гомельскіх ізалятары удалося палепшыць. У яго новы адвакат. Грошы на яго сабралі сваякі праз свой асаблівы краўдфандынг, які яны абвясцілі ў сацыяльных сетках.
І цяпер ён будзе прадстаўляць інтарэсы Жаляна Віё ў судзе. Ну, калі мы гаварылі з консулам амбасады Францыі ў Беларусі, вот яго, напэўна, мяркуючы па актыўнасці журналістаў, напэўна, Жаляна ўжо даставілі ў суд. Можа быць, можна будзе бачыць. Вот паглядзіце, як гэта адбываецца. Напэўна, гэта не простыя перажыванні для звычайнага маладога француза, і як нам пацвердзіў вот ягоны брат Гійом, канешне, ён абсалютна не чакаў, што такое можа здарыцца з ім. Нагадаю, што мы знаходзімся ў судзе Гомельскага раёну. Тут пачынаецца працэс над грамадзянінам Францыі Жаляном Віё. Яго абвінавачваюць па 2 артыкулах: незаконны перавоз праз мяжу агнестрэльнай зброі і незаконны зварот атрутных рэчываў. Паводле гісторыі і версіі самога Жаляна Віё, ён меў пры сабе патрон, які падарыў яму сябар. Гэты патрон апынуўся дзейсным. І пры пераходзе Украіна-беларускай мяжы ён паказаў яго беларускім мытнікам і спытаўся, ці можа ён гэта правозіць. Здарылася гэта ўсё пры канцы верасня. І вот цяпер, сярэдзіна лістапада, увесь гэты час 24-гадовы француз знаходзіўся ў гомельскім ізалятары. Вельмі шмат людзей, канешне, сабралася, вялікая ўвага да гэтай справы і з боку журналістаў, і з боку Хамельчукоў. Ну, і я бачыла, што ў сацыяльных сетках таксама людзі жыва абмяркоўваюць гэтае здарэнне. Вось можете видеть, я не упэўненая, наколькі гэта рэалістычная працэдура, але думаю, што ўсіх дастаўляюць у суд прыблізна такім чынам. Вось пад'ехала машына, ёсць канвой. Все до единого человека выходим в залы. Вы серьезно? Все до единого человека, повторяю, выходим в зала. Выходим все в зала до единого человека. Вельмі дзіўная цяпер сітуацыя адбываецца. Всіх папрасілі. Ну, спачатку тут... Пока судья не даст разрешения, никто снимать не будет. А вещи можно оставить? Так яшчэ працэс не пачаўся. Чаму суддзя мусіць даць дазвол? Да? Можно вещи оставить? Мы потом в этот зал попадем. Вельмі дзіўнае распараджэнне, таму што паводле беларускага заканадаўства да пачатку працэсу дазволеныя фота і відэаздымкі, і незразумела, на якой падставе цяпер. Мы разумеем, што паводле заканадаўства фота і відэаздымка да пачатку працэсу дазволеныя. Толькі падчас працэсу, да пачатку працэсу можна здымаць і можна... Это, во-первых. Во-вторых... А вы можете назвать себя? Мы в прямом эфире Радио Свобода. Нет, нельзя. Что нельзя? Назвать. Есть... Снимайте, пока председатель не... Як же вы... Разрешение председательства суда. Только снимайте. Дык старшыня суду мае выконваць закон. Паводле закону мы маем права здымаць да пачатку працэсу. Працэс не пачаўся. И до суда, пока мы не заведем обвиняемого в зал судебного заседания, вы не имеете права находиться здесь. Впершыню такой бачу. Вот сколько мы працуем на судах. Нам надо смотреть зал, завести, доложить председателю, а потом только начинаем работать. Вось такія парадкі ў судзе Гомельскага раёну. Ну, некалькі дзесяткаў чалавек, вот мы можам зараз бачыць, што гэта 3-4 дзесяткі чалавек сабраліся ў гэтым памяшканні невялікім. Цяпер усім загадалі яго пакінуць. Гэта сапраўды дзіўная сітуацыя. Паводле беларускага заканадаўства дазволеная фота і відэаздымка да пачатку працэсу ўжо
у працэсе пасля адмысловага хадайніцтва суддзя мае вырашыць, ці дазваляць відэаздымку і фотаздымку, ці не дазваляць. Звычайна, канешне, суддзя відэа і фотаздымку не дазваляе падчас працэсу, але ніколі не было пытанняў з тым, каб знаходзіцца ў памяшканні зале суду да працэсу, каб здымаць. Што вы таксама можаце ведаць паводле нашых онлайнаў, якія мы рэгулярна праводзім. Тут трохі нават утварыўся натоўп, канешне, не самыя спрыяльныя ўмовы для працы. Я дык ужо ўвогуле нічога не бачу. І таксама нам і не патлумачылі, што адбываецца. Адна з прычынаў гэта тое, што трэба агледзець залю перад пачаткам працэсу, наколькі яна аргументаваная, мы ўжо не будзем меркаваць. Так, разрешите пройти. А больше усложнять, да? Девушка, нет большего зала, да? Его не доводили? Можно пройти? Вау, ну, сапраўды няпроста тут і працаваць, і знаходзіцца. Вельмі малое памяшканне. Нагадаю вам, што адбываецца. Гэта будынак суду Гомельскага раёну. Цяпер сюды даставілі грамадзяніна Францыі Жаляна Віё. Мае пачацца судовы працэс над ім. Абвінавачваюць яго паводле 2 артыкулаў. Гэта незаконнае перамяшчэнне агнестрэльнай зброі праз мяжу і незаконны абарот атрутных рэчываў. Паводле самога Жаляна, з тых паведамленняў, якія ён перадаваў з гомельскага ізалятара, у яго быў пры сабе патрон, які яму падарыў ягоны варшаўскі сябра. І калі ён пераходзіў украіна-беларускую мяжу на пераходзе Новая Гута, пры канцы верасня ён паказаў гэты патрон беларускім памежнікам і спытаўся ў іх, ці мае ён права перавозіць такую рэч праз мяжу. І вось ужо з канца верасня Жалян Віё знаходзіцца у ізалятары ў Гомелі. Яму можа пагражаць да 2 ці да 7 гадоў максімальнае пакаранне паводле гэтых артыкулаў. Сям'я ягоная абвясціла сярод усіх, хто жадае такую кампанію дапамогі Жаляну. Яны сабралі грошы на адваката і ўвогуле ўсяляк прыцягваюць увагу да гэтай справы. Ёсць адмысловая старонка, прынамсі у Фейсбуку, з заклікам дапамагчы Жаляну, і там збіраюцца таксама ўсе паведамленні прэсы. Я спадзяюся, што вам што-небудзь відаць, тому што мне не відаць зусім нічога, і што вам камера якраз такі паказвае, што адбываецца. Ну вот просто ўсе стаяць у натоўпе па загадзе супрацоўнікаў суду. Усіх прымусілі пакінуць памяшканне. Адна з прычынаў, таму што ім трэба агледзець памяшканне перад тым, як завесці туды абвінавачанага. Ну і гэта супярэчыць у пэўным сэнсе беларускаму заканадаўству, таму што да пачатку працэсу фота, відэа, здымка і праца журналістаў не маюць ніякіх абмежаванняў у памяшканні суду. Працэс сапраўды не пачаўся. Ну, тут спрабавалі нават забараніць і фота, і відэаздымку, але пакуль што вот у такой сітуацыі ўсе знаходзяцца. І дзіўна, што так адбываецца, таму што акрэдытацыя журналістаў была абвешчаная за некалькі дзён да пачатку працэсу. Вельмі прыязна паставілася да акрэдытацыі журналістаў прэс-сакратар суду, усіх запусцілі ў залю, але пасля вот 3-4 дзесяткі чалавек усё ж такі прымусілі выйсці ў вось гэты вузкі калідор.
Я мяркую, што нікога не Защитник, у пускаюць. меня его переводчик здесь. Вот Переводчик здесь. просіць сакратар зайсці ў залю Подойдите сюда. перакладчыка і адваката. З адвакатам у Жаляна Віё таксама не ўсё было проста. Спачатку ён скардзіўся на тое, што адвакат, які яму прадставілі, не гаворыць па-французску, не гаворыць па-ангельску. Кто переводчик? Пасля сям'я сабрала грошы на адваката, і ён, прадстаўнікі амбасады запэўнілі нас, што Жалян цяпер разумее, што адбываецца з ім, у чым ён абвінавачваецца. Таксама прыехаў з Францыі брат Жаляна Гійом. Ён распавёў нам, што сям'я лічыць, што гэта жахлівая памылка, якая адбылася з Жалянам, што ён зусім не кепскі чалавек і што ён проста падарожнік. Але вот такі выпадак з ім здарыўся. Паколькі Максім Філіповіч тут побач стаіць, Максім, каб трохі нашу трансляцыю ажывіць. Максім Філіповіч, вядомы гомельскі блогер. Пакуль што ўвогуле адбываецца, Максім, вы з такім сутыкаліся? Прям вядомы, да. Что отбывается? Суд отбывается над гражданином Франции. Я, честно говоря, не углублялся лично своими глазами и на фото нигде не видел, что за патрон и является ли он там сувенирным, коллекционным. Но сам факт, знаю, при пересечении границы обнаружили один патрон, и человек отбыл в СИЗО уже, получается, около 2 месяцев у нас, я точно не помню. И сейчас над ним отбудется суд в Гомельском районном суде в городе Гомеле. Зал катастрофически, просто микроскопически маленький, но нам уже сказали, мы спросили, что это на самом деле самый большой зал. Больше залов здесь нет, к сожалению, большому. Это большое упущение наших судов. Такая проблема не только в этом здании. Што ў Гомелі людзі кажуць пра гэтую справу? В Гомеле, честно скажу, в основном об этом говорят на просторах интернета. Так физически почти никто ничего не говорит. Люди по информации, у людей голодание информационное. То есть кто умеет пользоваться интернетом, те знают, что происходит в более-менее большей степени. Кто не умеет пользоваться интернетом, у нас абсолютно глухие, слепые, немые. А скажите, калі ласка, вот ён скардзіўся на тое, што вельмі кепскія ўмовы, што яму там холодна, што ён замярзае, адзення яму не даюць, ён не разумее, што з ім адбываецца, бо ніхто не гаворыць па-ангельску і па-французску. Вы бывалі ў гомельскім изоляторе? Там сапраўды так цяжка? Я в СИЗО не был, я в ИВС, изолятор временного содержания был месяц. Пробыл. Да, условия на самом деле ужасные, но это надо на международном уровне поднимать, потому что на местном уровне не получается. Вам надо пройти. Теперь мы паспрабуем трапіць у залю. Не спрабуем, яшчэ ўсё ж таки закрыли. Да, условия, еще раз говорю, здесь, в книге отзывы, если пишешь что-то, это ничего не получается добиться. Надо выходить на международный уровень и добиваться. Дозволили зайсці. Ужо. Вот таким чынам журналісты трапляюць у суд над грамадзянінам Францыі Жаляном Віё. Гэта суд Гомельскага району. Яго даставілі... Гэта... Так яшчэ няма суддзі, яшчэ працэс не пачаўся. У каго пытаць дазвол? Вот можете паглядзець на Жаляна. How are you? Я не пачула, што ён сказала. Спадзяюся, што ў мікрафон вы пачулі. Вось так выглядае... Does he look in normal life? No, definitely not. No. Normally, he has a big bird. Normally, he has a big bird, you know, like me. No, that's not that's not normal for him. Мы паговорили з Гійомам, гэта ягоны брат, спыталіся, ці Жалян выглядае так, як звычайна, але ён кажа, што ён не пазнае свайго брата, што у яго, першае, што ён сказаў, гэта што ў яго была вялікая барада. Сапраўды Жалян скардзіўся на тое, што
скардзіўся на тое, што яго прымусілі згаліць бараду. Вот можете, калі будзе магчымасць паглядзець на Гійома, што ён кажа, што ў яго такая самая барада, і сказаў, што ён не выглядае так, як выглядаў у звычайным жыцці. Цяпер вот ужо пачаўся працэс, і цяпер будзе вырашацца пытанне. Тут сядзіць наш аператор. Не ведаю. Вельмі складана нават журналістам працаваць, тому што на такое малое памяшканне... Прошу покинуть зал судебного заседания во избежание нарушения порядка. Пожалуйста. Я просила, что Пожалуйста, всем, кому не хватило места. Vous étiez au courant? Non. C'est une surprise pour vous? Bonne surprise. Суддя попросила выйсці усіх, хто стаіць, і Председательствующего по делу и согласия сторон. Все? Телефон тоже выключайте. Пожалуйста, всех, кому не хватило места, попрошу покинуть зал судебного заседания. Закройте, пожалуйста, двери. у нас онлайн, все, что мы говорим, теперь чуют сотни человек. Вопрос о разрешении съемки не разрешался судом. Пожалуйста, выключите камеру. Судья попросила выключить камеру. Звычайна заяўляецца хадайніцтва пра тое, каб вялася фота і відэаздымка, но ніколі не было такого, каб гэта было дазволена. Судебное заседание по делу открытым. Я в третий раз прошу покинуть зал судебного заседания всех, кому не хватило места. Дозвольте свести нашему оператору. Пожалуйста. Мы будем... Мы на дадзены момант мы скончым трансляцыю. Распачаўся ў судзе Гомельскага раёну суд над французскім грамадзянінам Жаляном Віё. Яго абвінавачваюць у незаконным перавозе агнястрэльнай зброі праз мяжу і незаконным абароце атрутных рэчываў. Вось ён сядзіць у такой клетцы. Вернемся до вас пасля таго, як будуць навіны з працэсу. Заставайтеся з нами. Так, встаньте. Там нельзя находиться. По нашей инструкции вам... Все, давайте нам. Стой.